Сельская гаспадарка Нараўлянскага района мае сваю унікальную шахматную расстаноўку. Частку мясцовых земляў калісьці перадалі тым, хто мацней стаіць на нагах. Гэта быў стратэгічны ход – аддаць тэрыторыі мазырскім гаспадаркам, здольным ператварыць закінутыя гектары ў працуючыя актывы. Если вы будете хозяйствовать на земле, так как вот я говорил уже, и мелиоративные вы работы провели, и вообще за Припятью здесь идеальный вообще для страны, не только для припятских тут районов. Для страны это очень высокий уровень земледелия на этих землях. Очень высокий уровень. Если это так везде. Малочна-таварны комплекс «Будкі» – аб'ект з цікавай прапіскай. Гэта яркі прыклад кааперацыі паміж двума раёнамі. Тэрытарыяльна гэта Нароўля, а па дакументах і духу флагманская эксперыментальная база крынічная суседняга Мазыра. Той выпадак, калі моцнае плечо суседа стала падмуркам для агульнага поспеху. Аб гэтым і гавораць паказчыкі. Всего на этой половине, которая уже у нас функционирует, у нас сейчас 913 голов. Это включая коров и молодняк. Дойное стадо у нас 25 литров на корову, дойного стада у нас 600 голов. То есть мы закомплектовали уже полностью дойным поголовьем всю эту половину. Там тоже будет примерно такое же поголовье, точно так же будет 600 голов дойного стада. Ну и удой, я думаю, мы поднимем побольше. Сучасныя тэхналогіі і бездакорны парадак на малочна-таварным комплексе «Будкі» уражваюць, але кіраўнік дзяржавы адразу пераводзіць размову з пытання эстэтыкі ў плоскасць эканомікі. Дорага. Трэба старацца танней. Гэтая фраза становіцца галоўнай устаноўкай для ўсёй галіны. Прэзідэнт патрабуе не проста будаваць, а філігранна аптымізаваць затраты. Нам надо придумать схему, чтобы они зубами грызли цену. Наступны пункт маршруту – саўгаскамбінат «Зара». Гэта эталон аўтаномнасці. Тут самі робяць камбікармы і самі ж перапрацоўваюць мяса ад птушкі да ялавічыны. Філасофія ад поля да прылаўка ў дзеянні. Свежы прадукт прамым рэйсам сыходзіць у 16 уласных гандлёвых кропак па ўсёй вобласці. Тыл прадпрыемства прыкрывае магутны машына-трактарны парк. Жалезны арсенал камбайнаў і сучасных трактараў – залог таго, што цыкл вытворчасці не перапыніцца ні на адным этапе. Идеальный, без излишеств, машинный двор. Идеальный. Молодец. Спасибо. Хорошо, что взяли эти земли наравлянские. Я тоже переживал. Хорошо, вот и губернатор говорит, что молодцы. Сярод інавацый і лічбаў заўсёды застаецца месца для простай чалавечай размовы. У мехмайстэрнях Александра Лукашенка затрымаўся ля станка Барыса Ткачова. Токар са стажам, за плячыма якога дзесяцігоддзі вернасці прафесіі. Такія людзі для прэзідэнта заўсёды ў асаблівым прыярытэце. Кіраўнік дзяржавы паставіў задачу. Такія бясцэнныя кадры не павінны сыходзіць на пенсію. Навучай моладзь, даў наказ президент. Есть ребята, которые рожденные для этого, смекалка, как говорят, конструкторская мысль, да, изобретение, все это. Это подбирать ребята есть, смышленые, конечно, это очень хорошо. Практически 3 месяца у нас практиковалось это, ученики по 3 месяца, потом простые работы и хороший результат дает. То есть вы уже обучали кого-то? Обучал уже, да, уже обучал. Главное, подобрать человека нужно. І на дэсерт легендарны бренд з векавой гісторыяй. Прэзідэнцкі маршрут завяршаецца на фабрыцы «Чырвоны мазыранін», дзе традыцыі сёння знаходзяць магутнае лічбавае паскарэнне. Александру Лукашенка прадэманстравалі працэс вытворчасці салодкай прадукцыі. Класіка па-за часам. Гэтаму рэцэпту і рысу ўжо звыш 80 гадоў. Але за весь гэты час у рэцэптуры не змянілася ніводнага радку. Але галоўная нагода для гонару – гэта тое, што прадукт поўнасцю з натуральным складам. Салодкі бренд з Нароўлі упэўнена трымае курс на пашырэнне гарызонтаў. Прэзідэнту дакладваюць, сёння «Чырвоны мазыранін» – гэта перш за ўсё пра сваё, роднае. Амаль 3/4 прадукцыі, 70% застаюцца на ўнутраным рынку. Линия введена в эксплуатацию 15 апреля 2026 года.
На данной линии мы производим 7 наименований ириса тиражного и казинак. У нас просто произошла модернизация, реконструкция ирисного участка с внедрением новой линии. Раньше мы производили 600 килограмм ириса, теперь с введением нового оборудования мы производим 2 тонны ириса в смену. Адлічба ў графікаў і станкоў да самага прыемнага этапу знаёмства з вытворчасцю. Па традыцыі бок, які прымае, прапанаваў Александру Лукашенко ацаніць вынік працы на смак. Дэгустацыйны сет як кароткі экскурс у гісторыю і будучыню фабрыкі. Тут і той самы савецкі рыс і пасціла з новай аўтаматызаванай лініі. Для прэзідэнта гэта не проста дэсерт, а праверка, ці ўдалося захаваць натуральны склад і тую душэўнасць, за якую так цэніць прадпрыемства. Спасибо, девчата. Если что-то для мазырянина надо будет, говорите. Вы не чужие. Спасибо. Чацвёрты дзень працоўнай камандзіроўкі ў Гомельскую вобласць паказаў. Нараўлянскі раён – гэта тэрыторыя, дзе ўмеюць знаходзіць рашэнні ў няпростых умовах. Перадача земляў моцным суседзям, будаўніцтва новых комплексаў і вернасць векавым традыцыям у кандытарскай справе. Усё гэта складнікі адной вялікай стратэгіі развіцця рэгіёна. Наперадзе асваенне новых рынкаў і запуск амбіцыйных праектаў. Тацяна Піменёнкава, Валерый Гапанько, тэлерадыёкампанія «Гомель».